Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету цяпер у сталіцы Украіны з іншымі прадстаўнікамі беларускай дэлегацыі, у тым ліку са сваім намеснікам Паўлом Латушкам і кіраўніком апарату АПК Валерам Мацкевічам. Усе падрабязнасці даведаемся ў нашага калегі, намесніка галоўнай рэдактаркі Белсату Сергея Пелясы. Сергея, вітаем цябе. Добрый вечер, коллеги, добрый вечер, дорогие глядачи. Со мною тут побач Денис Кучинский, Дарацыя Светлана Тихановская по международных справах. Мы находимся с тобой, Денис, на Софийской площади, просто насупроть Министерства замежных справаў, где сегодня скончилася размова Светланы Тихановской с твоим делом у тым ліку. Але перед тым, як мы поразмаўляем про то, что адбывалася за гэтымі зачыненымі дзвярыма, про что размаўлялі, я хотел вот про что сказать. Перед тем, как пройти в министерство, министр замежных справ Украины сустрэў Светлану Тихановскую тут вось на Софийской площади, где находится эта спаленная техника, и он показал ей стену, где уганараваныя загинулые герои, оборонцы Украины. И он адмыслова ее провел в тую частку стены, где находятся портреты белорусских добраахвотнікаў. Яны там затрымаліся. И вось як бы ты оценил той факт, что это не просто звычайны візіт чарговага палітыка, а кіраўніцы АПК беларускай нацыянальнай лідаркі, а таксама ў пэўным сэнсе гэта было сустрэча міністра замежных справаў Украіны з прадстаўніцай і тых беларусаў, так ці інакш, якія змагаюцца за Украіну. Ведаеце, у Светланы Тихановскай за гэтых 6 год было каля 300 візітаў. Я удзельнічаў амаль у кожным з іх, і я вось адчуваю кожную хвіліну зараз знаходзішся тут, у краіне свабоды, у краіне годнасці, у Киеве. Кожную хвіліну адчуваю, што гэты візіт ён такі асаблівы і сапраўды гістарычны. І гэта не перабольшванне. І вось тыя моманты, якія ты заўважыў агулам, яны это паказваюць. Момант таго, што ўсё ж такі наш лёс і наша будучыня Украіны і Беларусі настолькі яны ўзаемазвязаныя, настолькі ўзаемасплеценыя, настолькі мы блізкія. Нават там у момантах размовы, калі мы размаўляем па-беларуску, па-украінску і адзін аднаго разумеем, такіх вось прыкладаў няма. І вось это сапраўды візіт сам пачаўся, як вы ведаеце, і гэта не это было зроблена адмыслова з ушанавання памяці Марыі. І Марыя Зайцева, яна сапраўды такі наш супольны герой, які вось паказвае, які кошт ёсць свабоды, змагаючыся і за свабоду Беларусі, і за свабоду, незалежнасць і годнасць Украіны. І таму вось калі сёння адбыўся гэты момант, вось калі міністр Сібіга правёў да той часткі, дзе ушанаваныя загінулыя нашыя добраахвотнікі, нашы героі, гераіні супольныя, гэты момант паказвае сапраўды, наколькі ўсё ж такі гэта баліць і нам, і Украіне, і наколькі ўсё ж такі мы адзін аднаго разумеем, і наколькі важна гэтым візітам таксама адкрыць сапраўды новую такую главу, новую старонку адносінаў, стасункаў і працягваць нам таксама дапамагаць Украіне наколькі можам. Кажу, галоўнае пытанне, якое мы задавалі сабе перад гэтым візітам, это як яшчэ мы можам дапамагчы Украіне. Менавіта тут, менавіта тут, дзе мы знаходзімся, вырашаецца лёс усёй Еўропы, вырашаецца лёс Беларусі, вырашаецца лёс Украіны, Літвы і Польшы. І таму гэта наш абавязак быць тут. Мы прыехалі сюды на цягніку за некалькі гадзін до 12 дзень да Арешніка, зараз зноў абвесцілі, што будзе. Мы тут для таго, каб праявіць сваю салідарнасць. І вось тыя людзі, якіх мы тут бачым, якіх мы возьмем, гэта сапраўды героі. Кожны з іх, хто зараз знаходзіцца ва Ўкраіне і змагаецца за сваю краіну, за сваю годнасць, за сваю незалежнасць. І мы тут таксама для таго, каб выказаць эту салідарнасць. І калі не ведаем, што адбудзецца сёння ночы, але таксама мы тут, каб паказаць, што мы разам з Украінай, мы салідарныя з ёй. І якія б там рызыкі не былі, Тихановская прыняла гэта рашэнне, яна прыехала сюды на афіцыйнае запрашэнне. І візіт, ён беспрэцэдэнтны. Я бачу з пункту гледжання прафесійнага, я бачу, як арганізоўваецца візіт, якая ёсць падрыхтоўка, колькі часу людзі праводзяць. То, што міністр Сібіга правёў сёння з Тихановскай, амаль 3 гадзіны, і гэта была і дыпламатыя публічная, і прэсавая канферэнцыя, і сустрэча была тэт-а-тэт, пасля сустрэча ў пашыраным фармаце. Все гэтыя элементы у першы дзень візіту, і таксама візіт на Чарнобыльскую АЭС, на
месца нашай супольнай трагедыі, супольнага болю для Беларусі і для Украіны. Гэта сапраўды паказвае, што тое, што казаў міністр Сібіга і украінскія ўлады, што яны хочуць, калі яны хочуць гаварыць з Беларусю, па афіцыйных каналах камунікацыі яны гавораць з Ціханаўскай, гэта не пустыя словы. Сёння я вось убачыў на ўласныя вочы, што гэтыя словы яны сапраўды падкрэсліваюцца вось гэтым прыёмам і гэтай сапраўды такой вось новай старонкай у стасунках. Міністр згадаў это таксама на прэсавай канферэнцыі, што па ўсіх пытаннях будуць працаваць мы па дыпламатычных каналах нашай каманды, мы адкрываем новую старонку супрацы. І я лічу, што гэта сапраўды не перабольшваючы гістарычны візіт у шматлікіх сэнсах. Так, на пачатку прэсавай канферэнцыі кіраўнік украінскай дыпламатыі сказаў, што мы правялі перамовы без перакладчыкаў, кожны размаўляў на сваёй мове. Это фактычна беспрэцэдэнтная справа, калі украінец можна размаўляць з беларусамі, украінцамі, мы адзін аднаго разумеем, але калі міністр гэта падкрэслівае перед десяткамі тэлекамераў і смартфонаў, гэта дарагога варта. Што можна, вось, Денис, што можна прыадхіліць з таго, што адбывалася за зачыненымі дзвярыма? Доўгая размова была, ці ёсць штосьці, што можна распавесці такіх конкретных справаў, вось, пра што вот менавіта вам, беларускай дэлегацыі, трэба было абавязкова з міністрам Сібігам паразмаўляць? Раскрыю нават маленькі секрет, такі пратакольны. Мы абмяркоўвалі, на якой мове рабіць прэсавую канферэнцыю. І спачатку такая была проста агульная прада, што зробім па-ангельску, будуць і замежныя таксама медыі, мова, якая будзе зразумела всем. Мы сказалі, а чаму не зробім па-беларуску і па-украінску? І вось у выніку зрабілася, мне здаецца, атрымалася цудоўна. І мне здаецца, вось пра тую, я згадывала раней, што на сустрэчы Святланы Ціханаўскай з прэзідэнтам Зеленскім у Вільні адбылася пэўнага рода хімія. І вось эта хімія, на мой асабісты погляд, яна адбылася ў тым ліку, таму што Ціханаўская загаварыла па-беларуску, а прэзідэнт Украіны, вядома, гаварыў па-украінску. І таксама на той сустрэчы білатэральнай ніводнага слова не трэба было перакладаць. Таму вось гэтыя рэчы, і гэта, дарэчы, адна з рэчаў, якую мы абмяркоўвалі з міністрам Сібігам зараз на сустрэчы. Гэта мова і культура, гэта таксама наша зброя супраць русіфікацыі, супраць імперыялізму, супраць рускага міра, рускага свету. І адна з рэчаў, якую мы абмяркоўвалі, гэта то, як важна ўзмацняць гэта, і ў тым ліку в Украіне з тымі арганізацыямі і з тымі супольнымі праектамі. Пра універсітэты таксама гаварылі, пра студэнтаў, важнасць, каб беларусы ўсё-такі маглі сюды прыязджаць і навучацца. Але зразумела, што асноўнай тэмай, канешне, была бяспека, былі нашы добраахвотнікі, наша беларуская дыяспара, арганізацыі, які тут знаходзяцца, і вельмі важна, каб была дапамога для іх. Адну з практычных рэчаў, якую абмяркоўвалі, это стварэнне такой міжведамственнай групы у міністэрстве замежных спраў з іншымі, па тым прыкладзе, як это, напрыклад, ёсць у Польшы. Вось. І тут вельмі важна вырашаць гэтыя праблемы, гэтыя пытанні, таму што, зразумела, калі беларускі добраахвотнік ці добраахвотніца змагаюцца за незалежнасць Украіны, яны павінны мець такія ж падставы, такую ж падтрымку, як і іншыя хаўруснікі Украіны. І таму, зразумела, пра гэта гаварылі. Міністр таксама это згадаў пасля у камунікацыі, што ёсць бюракратыя, ёсць пэўныя шырпатасці, і вось мы абмяркоўвалі таксама, каб это вырашыць, у тым ліку пра вось такі механізм стварэння міжведамственнай групы, і каб адна з рэчаў, якую мы абмяркоўвалі таксама, каб быў ясны, дакладны сігнал ад міністэрства замежных спраў, ад адміністрацыі прэзідэнта Зеленскага, што беларусы сапраўды тыя, якія дэмакратычныя, тыя, якія прасвабодныя, якіх большасць, безумоўна, і ў Беларусі, і в Украіне, і ў Польшы, у Літве, але менавіта тыя, якія знаходзяцца тут, каб ім была аказаная дапамога, і каб яны не сутыкаліся з пэўнымі складанасцямі. Таму это таксама быў адзін з топікаў размовы. Безумоўна, абмяркоўвалі санкцыі. І тут вельмі важна пазіцыя Украіны. Украіна ввела новыя санкцыі супраць Лукашенка, супраць рэжыму. І тут важна, міністр падкрэсліў, што іхняя пазіцыя толькі будзе ўзмацняцца, што ніякіх саступкаў ні ў пытаннях калійных удабрэнняў, ні ў пытаннях там іншых санкцыяў не будзе. Будзе толькі ўзмоцненая пазіцыя. Міністр таксама згадаў на сустрэчы, што ён будзе абмяркоўваць з міністрамі замежных спраў Еўропы на бягучым паседжанні, на бягучай сустрэчы, і што поўнасцю падтрымлівае таксама вось нашу пазіцыю Святланы Ціханаўскай офіса у гэтым пытанні. І таксама немало часу на гэтай размове адышло, і тут дзякуй вялікі, конечно, што быў Павел Латушка, намеснік кіраўніцтва аб'яднанага пераходнага кабінета, пытанне адказнасці. Лукашенко мусіць атрымаць сапраўды гэты ордэн на арышт і за тыя злачынствы, які ён зрабіў супраць беларусаў, і за тыя злачынствы, які ён зрабіў супраць Украіны з дапамогай у вайне. І таксама вось асобна мы сёння абмяркоўвалі ў дэталях пра выкраданне украінскіх дзетак і іхні вываз праз тэрыторыю Беларусі, іхнюю індэкрынацыю і так далее. Таксама тут атрымалі поўную падтрымку
ад украінскага боку вось па гэтых пытаннях, па пытаннях адказнасці, па пытаннях санкцый, па пытаннях падтрымкі беларусаў, якія знаходзяцца, і добраахвотнікаў асобна, якія знаходзяцца тут, і па пытаннях, вось это для мяне здаецца, як для дарацы па дыпламатыі, найбольш таксама адзін з важнейшых тых момантаў прызначэння амбасадара па асаблівых даручэннях і тое, што сказаў міністр, інстытуцыялізацыя адносінаў. Так. Зараз я ўпэўнены, што нашы стасункі пайдуць толькі ўгару, яны будуць вельмі інтэнсіўныя, яны будуць на штодзённым узроўні, таму што сапраўды той узровень, якім была прынятая, і яшчэ будзе другі дзень, таксама ўбачыце. Светлана Ціханаўская паказвае, што Украіна будзе працаваць з Ціханаўскай, з дэмакратычнымі сіламі, са свабоднымі, волелюбівымі беларусамі, а не з Лукашэнкам. З Лукашэнкам гісторыя закрыта. І поставім тут кропку. Великий дякую, Денис.